полностью изолировать себя от внешнего свету. Ніяких гостей, ніякого святла. Не забыть выключить сувязь на телефоне, а лепш навол телефон, каб ніхто не перашкодзіў. І цяпер я смело могу включать чарговую серию. Вітаю всіх на коле аглядаў. Gravity Falls, напэўна, самы папулярны мультсерыял гэтага дзесяцігоддзя. Ды і ўвогуле я пра яго чуў больш, чым пра ўсе астатнія мульцікі. І вось вырашыў я аднойчы праверыць, што ж ён такога ў сабе хавае. У чым сакрэт такой дзікай папулярнасці? А як аказалася, сакрэтаў у ім хоць адбаўляй. Гэты агляд я раблю не толькі для фанатаў серыяла, а таксама для тых, хто яго не глядзеў, каб, канешне, зацікавіць вас. То бок спойлераў не будзе, так што можаце асабліва не хвалявацца. Прыемнага прагляду! Не пералічыць, колькі разоў я чуў аб гэтым серыяле. Яго глядзелі, яго аглядалі, яго ўсе абмяркоўвалі. І нават калі я выклаў першы агляд на мультфільм, людзі спадзяваліся, што гэта будзе Gravity Falls. А я, па сутнасці, не ведаў, што ён з сябе ўяўляе. І так і не даведаўся б, калі б не вырашыў трэніраваць з ім сваю ангельскую мову. Так, я глядзеў яго па-ангельску, таму выбачаюся, калі якія-небудзь назвы будуць не супадаць з прывычным вам перакладам. І адразу пасля некалькіх серый я пачаў паціху разумець, чаму ён усім так падабаецца. Серыял расказвае аб двух блізнятах, Диппер і Мейбл, якія на свае летнія вакацыі паехалі ў невялікае мястэчка, якое называецца Gravity Falls, на свайго прадзядзі Стэна. Гэты гарадок, здавалася б, нічым не прыкметны, але ўжо ў першы дзень дзеці пачынаюць разумець, што ў ім адбываецца нешта незвычайнае. Акрамя розных дзіўных істот, кшталту гномаў, мінатаўраў ды іншых пачвараў, Gravity Falls хавае ў сабе шмат розных сакрэтаў. Разгадаць іх, а часам і проста выжыць, блізнятам дапамагае дзённік-нататнік невядомага аўтара, які Диппер знаходзіць у лесе. З ім ён пачынае шукаць адказы на шматлікія пытанні, але галоўны сакрэт застаецца без адказу. Хто ж напісаў гэты таямнічы дзённік? Трэба прызнаць, што Дысней заўсёды ўмелі рабіць крутыя мультсерыялы. Успомніць хаця б незабыўных Фініса і Фёрба пра тыя ж летнія вакацыі. Але Gravity Falls гэта па-сапраўднаму выбітны выпадак. А пачалося ўсё, як не дзіўна, з хатняга задання. Маладому студэнту Алексу Хіршу ў Каліфарнійскім інстытуце мастацтваў задалі зрабіць кароткаметражны анімацыйны фільм. І ён стварыў 10-хвілінны мульт, які зараз лічыцца першай серыі. На працу звярнулі ўвагу людзі з Дыснея, і так як ідэя ім вельмі спадабалася, яны зрабілі Алексу прапанову, ад якой ён не змог адмовіцца. Былі створаны 2 сезоны па 20 серый кожны, і толькі ў пачатку 2016-га серыял быў завершаны, сабраўшы проста велізарную базу фанатаў па ўсім свеце. Я жа быў па-за гэтай тэмы. Я наогул невялікі фанат серыялаў у прынцыпе, таму ўвесь гэты ажыятаж праходзіў міма мяне. Але калі я вырашыў яго паглядзець у англамоўных мэтах, ужо праз пару серый я зразумеў, што я павінен зрабіць на гэта агляд. Без жартаў, мне сапраўды часам хацелася проста сядзець і глядзець яго, забіўшы на ўвесь знешні свет. Але ў той жа час я разумеў, што з кожнай серыі серыял набліжаецца да свайго завяршэння. Вельмі дзіўнае пачуццё насамрэч. І прычыны ў такой усеагульнай апантанай сімпатыі ёсць, і некаторыя з іх вы заўважыце адразу, а некаторыя на працягу серыяла. Першы і, напэўна, самы значны плюс – гэта персанажы. Я, канешне, ведаў, што мульт, у якім ёсць герой, якога завуць Сус, не можа быць не крутым. Але ж Сусам тут усё не абмяжоўваецца. Бо гэта ўвогуле адзін з нямногіх вядомых мне мультсерыялаў, дзе другасныя героі раскрываюцца яшчэ больш, чым галоўныя. Диппер і Мейбл гэта як аснова серыялу. З іх усё пачынаецца і ідзе да самага канца. Але для нас яны як праваднікі па сусвету Gravity Falls. Мы сочым за іхнімі прыгодамі, але пры гэтым назіраем за тым, як развіваюцца персанажы, якія іх акружаюць. Ад самых блізкіх, як Стэн ці Сус, да нават адмоўных, як Пасіфіка. І амаль кожнаму герою Алекс Хірш надаваў нейкую асаблівасць са свайго ўласнага жыцця. Таму, напрыклад, хлопцы, у якіх Мейбл закохваецца на працягу серыяла, былі прыдуманы з сапраўдных хлопцаў сястры Алекса Хірша ў часы сярэдняй і старэйшай школы, што выклікала ў яе неслабае здзіўленне, калі яна глядзела чарговую серыю. Увогуле, пры стварэнні серыялу Алекс натхняўся сваімі дзіцячымі ўспамінамі пра летнія вакацыі з яго сястрой, калі яны прыдумлялі сабе розныя прыгоды. Кожны са стваральнікаў серыяла ўносіў нешта сваё. Аўтараў нават саміх можна знайсці ў некаторых серыях. У выніку атрымоўваецца так, што ўсе асноўныя героі рана ці позна выклікаюць у вас сімпатыю. Нават адмоўныя, такія як Билл Сайфер, боже, наколькі ж гэта офігіцительны персонаж. Пра яго наогул можна зрабіць асобнае відэа. Хаця, па сутнасці, гэта пірамідка з далярвай купюры з ножкамі, ручкамі і капелюшом. Але пры гэтым ён усемагутны дземан і да таго ж лепшы зладзей з усіх мультфільмаў, што я бачыў.
Тым болей спачатку нельга сказаць, што гэта зладзей. Гэта проста загадкавая містычная істота, а ўся яго крутасць і харызма нарастае з кожным яго з'яўленнем. Але ён бы не быў такім арыгінальным персанажам, калі б не яго агучка. Увогуле, усім, хто глядзеў Gravity Falls па-руску і тым, хто хоць крыху разумее па-ангельску, я настойліва раю пераглядзець у арыгінальнай агучцы. Бо я паглядзеў крыху ў перакладзе і гэта зусім не тое. У непаўторнае вымаўленне Мэйбл я проста закахаўся з першых серый. What can I say? I guess I'm just irresistible. Сам Алекс Хірш агучвае тут ледзь не палову ўсіх асноўных і другасных герояў. Вы толькі задумайцеся, гэтага персанажа агучвае той жа самы чалавек, што і гэтага. My letter posits a salient question. Sup, dog? За іх галасы акцёры агучкі атрымоўвалі нават спецыяльныя ўзнагароды. У рускім жа варыянце, на жаль, ніхто асабліва не стараецца быць падобным да арыгіналу. Ды і пераклад насамрэч у некаторых момантах мяне браў пад сумнеў. Чаму Сус стаў Зусам? Хаця бы Діпера не сталі перакладаць як ковш, і на гэтым дзякуй. І хаця ўвесь серыял герою вучылі таму, што давяраць нельга нікому, нягледзячы на гэта сярод персанажаў увесь час пануе цёплая сямейная атмасфера, якой даволі часта не хапае многім сучасным мультам. І так, ён паказваецца па каналу Disney, але нягледзячы на гэта, Gravity Falls ніяк нельга назваць чыста дзіцячым мультфільмам. Ён падабаецца дзецям, падлеткам, дарослым, па сутнасці ўсім, што насамрэч бывае зараз вельмі рэдка сярод мультфільмаў. Даволі цяжка знайсці мульцікі, глядзець якія будзе цікава як дзецям, так і дарослым. У выпадку Gravity серыял знайшоў тую залатую сярэдзіну. Тут няма ніякіх пошлых ці грубых жартаў, але няма перабору з дзіцячасцю. Ён не баіцца паказваць крывю ці грубасць. Героі сустракаюцца часта з дарослымі праблемамі, але пры ўсім гэтым мульт застаецца сапраўды смешным і арыгінальным. Гумар Gravity Falls гэта яшчэ адзін асобны вялізны плюс. Здаецца, не было ніводнай серыі, дзе я бы не смяяўся. Увесь серыял працягнуты дасціпным і прыемным гумарам, які часта ламае звыклае нам клішэ. Don't worry. I've seen enough movies to know this is the part where the audience thinks it was all part of the show and loves it. Cue applause! Але ёсць нешта ў гэтым мультфільме, што заахвочвае вас да прагляду яшчэ больш і што робіць серыял яшчэ арыгінальней. Гэта яго інтэрактыўнасць. Gravity Falls гэта ў першую чаргу мультфільм пра загадкі, і ён у той жа час сам як бы з'яўляецца зборам загадак для гледачоў. Літаральна увесь серыял прасякнуты рознымі пасхалкамі, шыфрамі ды кодамі. Нават ужо ў застаўцы можна нешта заўважыць. У канцы кожнай серыі аўтары серыяла пакідалі для гледачоў новы зашыфраваны месседж. Наколькі я зразумеў, гэта звычайна нейкія намёкі на наступную серыю, хаця не абавязкова. Зацятыя фанаты, вядома, з лёгкасцю іх разгадвалі, з-за чаго Алекс вырашыў ускладніць шыфр у наступных серыях. І калі спачатку гэта была проста інверсія алфавіту ці адпаведнай літарам лічбы, то ў канцы сістэма разгадак ускладнілася настолькі, што я дасюль не да канца разумею, як гэта можна прачытаць. А ў самым канцы серыяла ў апошняй серыі можна заўважыць закапаную ў нейкім лесе статую Біла Сайфера. Я калі гэта пабачыў, падумаў, што это проста нейкі фотаздымак на памяць, ці што. А гэта аказалася квест ад Алекса Хірша знайсці гэту статую. Калі ён наведваў Расію і Японію, каб пабачыцца са сваімі фанатамі, ён схаваў у розных месцах падказкі, якія былі патрэбны ў пошуках гэтага Біла. Яго некалькі месяцаў шукалі па ўсёй Арэгоне, дзе як бы знаходзіцца Gravity Falls, пакуль Алекс не выклаў у твітары першую падказку. Тады фанатам усяго свету прыйшлося аб'яднацца, каб знайсці гэту статую. Вось такія прыгоды аўтар серыяла ўстроіў для сваіх фанатаў. І гэта было сапраўды крутое завяршэнне мультфільма. Я увогуле невялікі фанат серыялаў, але я ні кропелькі не шкадую таго падарожжа ў гэты містычны сусвет, якое дало мне Gravity Falls. Ты нявольна закохваешся ў гэтых герояў, у гэтыя галасы, у гэтую анімацыю, у гэтую музыку. І на канцы ты разумееш, што гэта ўсё скончылася. І становіцца нават крыху сумна. Але пасля прагляду я смела магу сказаць, што гэта самы прыемны урок ангельскай мовы, які ў мяне быў. Я разумею, што гэтага кароткага відэа недастаткова, каб расказаць усё пра Gravity Falls. У тым ліку, што я сам асабіста думаю. Але я у першую чаргу хацеў зацікавіць навічкоў, якія, як і я раней, не ведалі, што такое Gravity Falls. Хаця насамрэч пра яго можна яшчэ шмат чаго сказаць. Таму я прапаную так. Калі гэта відэа набярэ 50 лайкаў, я зразумею, што вам гэта цікава і зраблю топ-10 серый Gravity Falls, дзе больш падрабязна раскажу пра некаторыя асаблівасці і спрэчныя моманты серыялу. Таму стаўце лайкі, рэпосціце відэа, усё залежыць ад вас. І, дарэчы, думаю, вы заўважылі гэтыя дзіўныя запісы падчас агляду. Так, гэта мой для вас месседж. З тымі ж шыфроўкамі, што і ў серыяле. Першы, хто яго разгадае і напіша ў каментарах, атрымае доступ, скажам, да некаторых закулісных сакрэтных матэрыялаў кола агляду
парадаў, звязаных з гэтым відэа. І таксама ваш запіс у каментарах патрапіць у наступны выпуск, калі ён усё ж таки будзе, і калі ўвогуле знойдуцца ахвотнікі гэтым займацца. А наконец прапаную вам свой міні-кавер на тэму Gravity Falls. Дзякую вам за увагу і да сустрэчы ў наступных відэа. Давай так, калі у тебя запіс не атрымаецца, то канал Джейд Смока будзе афіцыйна прызнаны лепшым. Лепшым? Не, ну так лепш, я нічого не губляю. Джейд Смок рулить. Лепше. Я люблю тебя, Джейд Смок. Это будет наш с вами секрет.